Было абсолютно прагназавана, што гэтыя пытанні будуць, Мгм. таму што мы былі ва ўкраінскай зямлі, і, канешне, пазіцыя беларускай грамадзянскай супольнасці, дэмакратычных прадстаўнікоў дэмакратычнай палітыкі вельмі важная было для ўкраінскіх СМІ, для ўкраінскіх журналістаў. Мне ну, меня гэта здзівіла, таму што мне падаецца, што это простае ж пытанне. Ну, мне правда падаецца гэта простым. Тым больш тое, што пытанне з Крымам яно вырашылася і яно было відавочна зразумелым яшчэ да нашага затрымання, але трэба ўсё ж такі разумець, што і Віктор Дмітриевич і Марыя Калеснікава яны знаходзіліся 5 год у надзвычай цяжкіх умовах. І прэсавая канферэнцыя праз суткі пасля таго, як гэтыя ўмовы змяніліся, яна збольшага эмацыйная, чым нейкая такая адбудаваная. Мгм. І вельмі часта рашэнне адказваць на тыя ці іншыя пытанні, прынамсі у мяне таксама на іншыя пытанні, скажем, яны з'яўляліся больш імпульсіўна. Гэта не было, я не бачу в гэтым нейкую пазіцыю. Гэта просто таксама трэба улічваць, што это был такі момант разгубленасці, момант і шчасця, і горача ад даволі цяжкіх 5 гадоў, потому што і Маша, і Віктор Дмітриевич сидзелі ў цяжкіх умовах. Яны не былі, ім не было лёгка. Яны атрымалі все, скажем, весь спектр Мгм. ціску, які аказваецца ў гэтых установах. Таму я все ж таки яшчэ раз хочу сказаць, што я бы не разглядаў гэтую рэакцыю як некую палітычны маніфест.